Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – дабраславенне. Нам з вамі часцей неабходна думаць пра змены, якія ў наша жыццё прыносіць Бог. Апостал Ян пра іх разважаў. Сёння, чытаючы яго пасланне, мы сустракаемся з Богам жыцця, святла, любові і дабраславенняў. Спадзяюся, што наш сённяшні біблейскі прыпынак не апынецца марным для нашага розуму і сэрца. Нядаўна я праходзіў міма рэкламы дзіцячай падрыхтоўчай школы. Звярнуў увагу на лагатып. На ім быў намаляваны рознакаляровы пазл. Я падумаў, якая цудоўная ідэя. Дзеці атрымліваюць веды, але і яны ўсяго толькі пазл у фармаванні асобы. Ёсць яшчэ бацькі, сваякі, школа, царква. Кожная пропаведзь усяго толькі адзіны пазлік у жыццёвай і духоўнай карціне. Сябры, мы з вамі стаім на плячах у тых, хто жыў да нас. Бацькі, сваякі, духоўныя настаўнікі, героі веры. Дзякуючы ім мы бачым далей, разумеем больш. Ці ведаеце вы, што евангельскія цэрквы ў 20-е гады 20-го стагоддзя святкавалі 400годдзе Біблія, перакладзеная і надрукаванай Францыскам Скарынай. Ёсць інфармацыя, што вернікі ў 1926 годзе прэзідэнту Польшы Ігнацію Масціцкаму падарылі каштоўны асобнік радзівілаўскай Бібліі. Тыя, хто жыў на гэтых тэрыторыях да нас, ведалі, любілі і выкарыстоўвалі гісторыю. А мы? Ці любім мы з вамі біблейскую гісторыю? Яна прыадчыняе жыццё краінаў і людзей, яна дазваляе пранікаць у думкі, пачуцці, намеры асобаў, назіраць, думаць і вучыцца дазваляе біблейская гісторыя. Сёння мы пагаворым пра Божае дабраславенне. І раней, як мы прачытаем урывак з першага паслання Яна, я жадаю ўспомніць аднаго вядомага біблейскага героя. У яго жыццё прыйшла трагедыя. Ён страціў дзяцей, багацце, маёмасць, здароўе, падтрымку жонкі і сяброў. А пачалося ўсё з нябачнай карціны, якая разгарнулася за межамі гэтага свету. Д'ябал паклёпнічаў на Ёва. У першым раздзеле з 10 па 11 верша мы чытаем: «Ты яго дабраславіў, аднімі, ці дабраславіць ён цябе». Гэта няпростая для чытання кніга пераконвае, што дабраславенне зыходзіць з нашых вуснаў насуперак жыццёвым акалічнасцям. Пра гэта мы будзем казаць сёння. Такім чынам, мы працягваем чытаць і вывучаць першае пасланне Яна, багаслоўе якога адрозніваецца практычнасцю хрысціянскага жыцця. Другі раздзел з 12 па 14 вершы. «Пішу вам, дзеці, бо дараваныя вам грахі дзеля імя ягонага. Пішу вам, бацькі, бо вы спазналі існага ад пачатку. Пішу вам, юнакі, бо вы перамаглі зламысніка. Пішу вам, падлеткі, бо вы спазналі айца. Я напісаў вам, бацькі, бо вы спазналі беспачатнага. Я напісаў вам, юнакі, бо вы дужыя, і Слова Божие жыве ў вас, і вы перамаглі зламысніка». Што апостал Ян пакінуў у гісторыі? Евангелие, кнігу «Адкрыццё» і 3 паслання. Калі іх чытаць уважліва, то можна заўважыць галоўную думку – дабраславенне ў Хрысце. Аднак сёння давайце звернемся да прачытаных вершаў. Ёсць некалькі пытанняў. Першае. Да каго звяртаецца пажылы апостал? На гэты конт ёсць розныя меркаванні. Да розных узроставых групаў, да розных духоўных групаў. Насамрэч, дабраславенне і здольнасці не могуць прыналежаць нейкай адной групе. Мы ўсе з вамі дзеці, юнакі, бацькі.
І як напісаў адзін з каментароў гэтага тэксту, усе хрысціяне па сваёй залежнасці ад нябеснага айца дзеці, па сіле юнакі, па досведзе бацькі. І гэта датычыцца як мужчынаў, так і жанчынаў. Калі так, тады аўтарам наўмысна падкрэсліваецца не адрозненне, а адзінства. Другое, чаму Ян па-рознаму выкарыстоўвае дзеяслоў «пісаць». Я пішу, я напісаў. Пішу, а потым напісаў. Піша, таму што гэта важна для яго. Напісаў, каб гэта стала важным для тых, да каго напісана пасланне. Сучаснае і мінулае дзеля будучага. Трэцяе. Чаму Ян 6 разоў у 3 вершах выкарыстоўвае выраз «таму што». Гэта прычынна-следчая сувязь. Ян усе духоўныя дабраславення злучае з Богам. Яму вельмі хочацца, каб гэта было відавочна першым чытачам і, канешне, нам з вамі. Для мяне прачытаныя вершы – пералік дарункаў ад Бога. Гэты спіс актуальны для першых хрысціянаў, не меней актуальны для нас. Такім чынам, на якія дабраславенні звяртае ўвагу апостал Ян? Першае дабраславенне – дараванне грахоў. Пішу вам, дзеці, бо дараваныя вам грахі дзеля імя ягонага. Мы ўсе ведаем, што такое грэх. Гэта вынік жыцця, якое будавалася на пажаданнях плоці. Грэх – самая вялікая з існых праблемаў. Апостал Павел пісаў, што ў яго жыцці грэх валадарыў. Ён быў галоўны, а гэта трагедыя. І праблема ў тым, што чалавецтва не шукае рашэння галоўнай праблемы. Праблему грэху не пераадолець чалавечым уменнем. Ян кажа, ёсць рашэнне. Гэта думка мяне здзіўляла на пачатку майго хрысціянскага шляху, здзіўляе і сёння. Самае вялікае дабраславенне – знайсці рашэнне праблемы граху. Гэта адбываецца дзеля Ісуса Хрыста, іншымі словамі, дзякуючы Яму і дзеля Яго славы. Адносіны з Богам пачынаюцца з даравання грахоў. Другое дабраславенне – спазнанне Бога. Ян называе Господа існым ад пачатку, айцом. Ён называе яго беспачатным, а значыцца бясконцым. Мне на ўспамін прыходзіць кніга «Адкрыццё». Бог названы Альфай і Омегай. У хрысціянскім універсітэце, дзе я вучыўся, гэтыя 2 літары, першая і апошняя грэцкага алфавіту, былі лагатыпам універсітэта, і яны прысутнічалі на пячатцы. Самае дзіўнае, што Бог адкрываецца нам, і Ён жадае, каб мы спазнавалі Яго. Для Паўла гэта справа жыцця. Ды і ўсё лічу марнасцю дзеля перавагі пазнання Хрыста Ісуса, Господа майго. Дзеля Яго я ад усяго адмовіўся і ўсё лічу смеццем, каб здабыць Хрыста. Відавочна, што спазнанне – гэта працэс, і ён не сканчаецца ўсё наша жыццё. Спазнанне ідзе ў камплекце з паслухмянствам. І ўсякую ганарлівасць, што паўстае супраць пазнання Божага, і палонім усякія задумы на паслушэнства Хрысту. Спазнанне Бога пачынаецца з адносінаў і вернасці. Яшчэ адна важная думка. Трэцяе дабраславенне – перамога зламысніка. Пішу вам, юнакі, бо вы перамаглі зламысніка. Я напісаў вам, юнакі, бо вы дужыя, і Слова Божие жыве ў вас, і вы перамаглі зламысніка. На працягу гісторыі распаленыя стрэлы д'ябла нанеслі шкоду не аднаму чалавеку. Але Ян жадае нагадаць нам, што сатана зрынуты супернік. Паводле Каласянаў 1:13 у яго няма ўлады над намі. Бог вызваліў нас ад улады цемры і ўвёў нас у царства свайго Сына Ісуса Хрыста. Таму, думаючы пра дабраславенне ў Хрысце, я не магу не прыгадаць адзін цудоўны тэкст з паслання апостала Паўла да Ефесянаў. Нарэшце, браты мае, мацуйцеся Господам і магутнасцю сілы ягонай. Апранецеся ў поўную зброю Божую, каб вам можна было стаць супраць хітрыкаў д'ябальскіх.
бо нашае змаганне не супраць крыві і плоці, а супраць начальстваў, супраць уладаў, супраць светапраўцаў цемры света гэтага, супраць духаў злосці паднябесных. Дзеля гэтага прыміце поўную зброю Божую, каб вы маглі супрацьстаць у часіну ліхую і ўсё адолеўшы выстаяць. Так што станьце, апаясаўшы сцёгны вашыя праўдаю і апрануўшыся ў браню праведнасці, і абуўшы ногі ў гатовасць абвяшаць мір, а найперш за ўсё вазьміце шчыт веры, якім зможаце пагасіць усе распаленыя стрэлы ліхадзея, і шалом ратунку вазьміце, і меч духоўны, які ёсць Слова Божае. Усякаю малітваю і просьбаю маліцеся ў любы час духам і дбайце пра гэта самае з усёй сталасцю і благаннем за ўсіх святых. Бог зрабіў усё для нашай з вамі перамогі. Паслухайце парады Паўла. Мацуйцеся Господам. Апраніцеся ў поўную зброю Божую, а гэта любоў, якая з'яўляецца сукупнасцю дасканаласці. Вазьміце сродкі Божай аховы, і Павел пералічвае іх: праўду, праведнасць, дабравесце, веру, збаўленне, а яшчэ заўсёды трымайце адкрытай Біблію і знаходзьцеся ў малітве. Калі спрасціць, ускладайце сваю надзею на Бога і змагайцеся разам з ім. Ісая пісаў, што надзея на Бога акрыляе. Жыццё падказвае, што толькі павярнуўшы нос лодкі супраць хвалі, можна пераадолець яе. Перамога зламысніка пачынаецца з дакладнага выбару. Божае дабраславенне, дараванне грахоў, спазнанне Бога, перамога спакусніка. Давайце паспрабуем ацаніць гэта. Гасподзь так дабраславіў нас, ці дабраславім мы Яго у царкве, у сям'і, у сэрцы. Ночная мгла окутывает город, я начинаю петь любовь Твою, Иисус. Закрылся я в Тебе, мне не страшны невзгоды, и смертной тени я не убоюсь. Благослови, благослови, благослови меня, Господь Иисус, благослови, благослови, благослови. Мне не прожить и дня без Твоей любви. Пусть смехом и презрением меня встречают люди, пусть близкие покрутят пальцем у виска. Я знаю, что меня Господь не позабудет и заберет к себе за облака. Благослови, благослови, благослови меня, Господь Иисус, благослови, благослови, благослови. Мне не прожить. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог. Благослови, благослови, благослови меня, Господь Иисус, благослови, благослови, благослови. Мне не прожить и дня без Твоей любви.